Артыкул Андрэя Калеснікава «Камерсанце». Я нават выпісаў некалькі цытат з гэтага артыкула, бо ён вельмі з'едлівы, іранічны, саркастычны. Ну, у прынцыпе, у стылі Андрэя Калеснікава ён не першы год ужо піша такія артыкулы, і чым нервуе Александра Лукашенко. Вось, напрыклад, там ёсць такая цікавая цитата на самом початку. «Встреча с Владимиром Путиным и является по всем признакам главным делом жизни Лукашенко». Это одно. Другое поздней, паколькі Наталья Качанова была одной из удзельніц беларускай дэлегацыі, звяртаю увагу Калеснікаў, што ёй нават далі асадку, такую самую, як Лукашенко, спецыяльна падышоўшы. Ну і на дэсерт, хаця это не быў дэсерт, там нават пералік кухні, што яны елі, я просто пералічу, магчыма, наши гледачы не ведаюць. Давалі картофельныя крокеты, або кракеты, са щукай і ікрой асетра, щи с томленай телятиной и копченой сметаной, черную треску с овощным тартаром и киноа или медальоны из говядины с кремом из батата для тех, кто не постится или вне дороги. Такие вряд ли были. Да морковный пирог с мороженым. Вот так прошел день, пишет Калеснікаў. Гэта не апошняя газета «Камерсант». Чаму яны таким стылем? Ну, это, прабачце, гэта сцёб з Александра Лукашэнкі па вялікім рахунку. Гэты сцёб, я б нават сказаў, што гэта здзек, і я думаю, што Калеснікаву гэта асабліва падабаецца. Ён ведае, як да яго ставяцца беларускія прапагандысты, як яны яго нібыта ўжо амаль персанальным ворагам абвесцілі. Таму ён ведае, што дазволена, ён жа ведае правіла гульні, ён ведае, што менавіта вось тое, што ён напісаў, напэўна, шмат каму у Крымлі спадабаецца. І вось гэтае стаўленне, дарэчы, яно гэта стаўленне не толькі для Лукашэнкі, гэта ў прынцыпе стаўленне да Беларусі, і паказваецца роля Беларусі ў гэтай саюзнай дзяржаве. Вось прыехала дэлегацыя, вялікая такая своеасаблівая дэлегацыя з беларускай правінцыі, як это фактычна апісваецца. Вось яны такія экзатычныя, паводзяць сябе такім чынам. І вось гэта там ж такі погляд сверху ўніз, ён прысутнічае, што вось мы там у Маскве на самым паверсе, ну вось гэтымі мы сустрэліся. І паказалі ім сваё месца. Я думаю, што Калеснікаў гэта той, хто выдатна ведае правіла гульні і гуляе па гэтым правілам. Я б тут яшчэ адзначыў, я па шчырасці бы не звярнуў бы увагу на гэты артыкул Калеснікава, калі б яго не растырыжавала тая ж самая беларуская дзяржаўная прапаганда. Яны настолькі абразіліся. А што значыць абразіліся? І не яны абразіліся. Гэта абразіўся іх шэф Александр Лукашенко. І менавіта таму яны распачалі гэтую новую атаку на Калеснікава. Ну, тым самым яны толькі фактычна папулярызавалі гэты артыкул, і каб зразумець атмасферу, якая была у Крамлі, і як бачыць расійскі бок Лукашэнку, я сапраўды раю усім, хто цікавіцца гэтай тэмай, прачытаць артыкул Калеснікава. Ён сапраўды здзеклівы, цікавы, забаўны. Так вельмі цікава таксама напісваюць паводзіны беларускай дэлегацыі, наколькі надрозніваюцца ад расейскай, што расейцы там стаялі, ну, монакачы калупаліся ў носе, а беларусы вельмі дысцыплінавана стаялі, чакалі свайго шэфа, і што была відавочнае адрозненне паміж імі і расейцамі. Ну, і я думаю, што картофельныя крокеты, которые таксама, там, картофельныя нездарма таксама былі ўзгаданыя. Не. Ён пісаў так, што той, хто разумны, хто можа чытаць паміж радкамі, зразумее асабліва. І я думаю, што ўсе, каму патрэбна, яны зразумеюць. Там, дарэчы, вось ёсць такі маленькі элемент у гэтым артыкуле, калі гаворка пра эту электрычку, что про союзную державу, и там у неким моменте Калеснікаў нават, ну, на самом же деле, да, точно же существует союзное государство, у неким таким стиле, вельмі насмешлівым. Скажите, вот на вашу думку, гэтыя сустрэчы адбываюцца, яшчэ што Пуціна, это інтэграцыя з Расіі. Да чаго ў выніку вот зараз па гэтай сустрэчы можна прыйсці, я маю на ўвазе, да сэнса гэтага ўтварэння? Ці штосьці з гэтага атрымалася? Там Лукашенко казаў, здаецца, што 40% мерапрыемстваў толькі выканана з гэтай праграмы саюзнай дзяржавы. Ну, там як было, як заўсёды, у іх ёсць бюрократычны апарат адпаведны, яны прымаюць рашэнне, там ідзе гаворка пра нейкія саюзныя праекты. Лукашенко там амаль заўсёды гэтымі рэалізацыяй гэтых праектаў не задаволены, там рыторыка яго ж не змяняецца. Ён кожны раз, калі прысутнічае, кажа, вось мы гэта зрабілі, але рабіць надо яшчэ гэта і гэта. Так што у гэтым сэнсе нічога новага не адбылося. Для Расійскай Федэрацыі гэта ў прынцыпе адзін з механізмаў
механізмаў кантролю над Беларусю, не больш. Вось іх выкарыстоўваецца як механізм кантролю. А тое, што як гэта там усё гэта так яны імкнуцца гэта прадэманстраваць інтэграцыйныя праекты, ну гэта ўсё выглядае мякка кажучы неўпэўнена. Александр, заставайцеся з намі. Зараз я просто літаральна хвілінку ці паўтары хачу паказаць вам невялікую цытату з інтэрв'ю майго калегі Юрія Даркахруста з расійскім палітычным аналітыкам Вадзімам Дубновым пра вынікі гэтай сустрэчы. Мы ўсё ж такі хацелі паглядзець праз некую расійскую прызму на гэтую сустрэчу. І пазней вернемся з вами. Меня больше всего порадовала такая шпилька. Александр Григорьевич вообще мастер таких политических шпилек в безобидных, казалось бы, ситуациях, когда он сказал, что вот китайцы завидуют нашему региональному сотрудничеству с Россией, вот, и вот хотят присоединиться. Это понятно, что это был не перевод на китайский, вот, это было сказано глубоко на русском языке, что вот вы нам даете за это дело по рукам, а дело-то очень хорошее. Вот вы не любите нашей тяги к региональному сотрудничеству, а это как бы давняя слабость Александра Григорьевича. А все остальное, мне кажется, было скорее таким междустрочным ответом на все вызовы, скажем так, последнего времени, причем вызовы такого медийного свойства, не столько даже политического, сколько именно медийного, там типа Орешника, типа окрика из Москвы по поводу, значит, того, что кто-то собирается вывести у нас Белоруссию, значит, увести у нас ее на Запад и так далее, вот что мы это никогда не допустим. Вот как бы всю эту штуку, мне кажется, Александр Григорьевич прокомментировал, потому что это же все на самом деле, ну, как было симбиозом с 90-х годов, а так симбиозом остается вся эта, значит, великая дружба. Вот, и это как бы такая все вариация на тему черепахи, которая перевозит гадюку через речку, значит, и это все продолжается, и стороны очень как бы покусывают друг друга, но дают друг другу понять, что надо будет, значит, то как бы укусит как надо. Вот, и поэтому, конечно, Москва дает понять, что она, ну, в общем, не испытывает восторга от большой внешнеполитической активности Белоруссии, но дружба настолько сильна, что, как бы, по крайней мере, и у Москвы все это под контролем. Она может себе позволить смотреть на все это, ну, полуприкрытыми глазами. Гэта быў Вадзім Дубнов, расійскі палітычны аналітык. Александр, а у вас тут штосьці выклікае таксама нязгоду з тым, што сказаў Вадзім, таму што ён нават, ну, не абвінаваціў, заўважыў, і Александр Лукашенко нібыта здольны патроліць быў Маскву. Я б сказаў, што Лукашенко сапраўды паводзіць сябе ў Маскве вельмі асцярожна. З аднаго боку, ён імкнецца, ён жа таксама вопытны чалавек, ён жа разумее, як ставіцца да яго, як паводзіць. Тым больш, што яны асабліва сваё стаўленне да яго, як такога беларускага правінцыяла, з іх пункта гледжання, яны гэта і не хаваюць. Вось. Ён таксама імкнецца нешта зрабіць, бо ўсё ж такі нейкае пачуццё, нейкія пачуцці, гордасць тая ж самая, яна ж яго прысутнічае, але дзейнічае вельмі асцярожна. І гэтым разам ён таксама дзейнічаў асцярожна, калі гэтыя заўвагі свае рабіў. Напрыклад, ён ведаў, што трэба крытыкаваць, трэба нейкім чынам там праявіць салідарнасць з Расіяй, з Кітаем, з Венесуэлай, з астатнімі краінамі, але ўсё ж такі трэба гэта зрабіць, але не абвінавачваючы амерыканцаў. Там у яго была вельмі цікавая заява, ён пачаў разважаць наконт лёсу Венесуэлы, Ірану, іншых, Кубы, але не ўзгадаў, хто ж гэта насамрэч цісне на гэтыя краіны. Тое, што Вадзім адзначыў, гэты момант з Кітаем, мне падаўся нават яшчэ больш цікавы момант з Іранам. Гэтая рэгіянальная супрацоўніца, ён жа ў гэтым кантэксце ўзгадаў яшчэ і Іран. І вось калі мы ўявім сабе, што Лукашенко сапраўды троліць, то ў выпадку з Іранам гэта было яшчэ больш відавочна. Чаму, калі гэта сабе ўявіць? Справа ў тым, што не так даўно расійскае выданне «Інсайдер» апублікавала шэраг матэрыялаў Федэральнай службы бяспекі Расіі, дзе менавіта гаворка ідзе пра дзейнасць іранцаў на тэрыторыі Расіі. Шпіянаж, якім яны займаюцца, распаўсюджванне ўплыву, тэхнічны шпіянаж, перш за ўсё. Вось, і менавіта ў рэгіёнах, асабліва ў мусульманскіх рэгіёнах Расійскай Федэрацыі. І калі вось тут Лукашенко кажа пра беларускі вопыт, што беларусы працуюць з рэгіёнамі, і кітайцы, і яшчэ і іранцы жадаюць
так працаваць. Ну дык у расійскай федэрацыі яны выдатна ведаюць, як іранцы насамрэч працуюць з расійскімі рэгіёнамі і якія ў іх мэты. Так што можа і ў гэтым выпадку Лукашенко расійцаў расійскі бок зачапіў.